Усім прывітанне яшчэ раз. З вами па-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі ў нашым супольным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы. Ну, а так ужо склаўся сённяшні наш эфірны графік, што папярэдні эфір быў прысвечаны ліквідацыі, ну, пакуль яшчэ не ліквідавалі, але працэс запущены ліквідацыі кампаніі «Гавары праўду», і сёння, на жаль, так склалася, мы працягваем гэтую тэму. З намі ў студыі, у нашай варшаўскай студыі, старшыня таварыства Не старшыня. Ужо не старшыня І ніколі не была, але чалавек, які лёс якога быў звязаны з таварыствам беларускай школы наўпрост. І в прынцыпе, заўсёды асабіста для мяне таварыства беларускай школы асацыявалася менавіта з вашай асобай. Тамара Мацкевіч. Добрый дзень, спадарыня Тамара. Добрый дзень, добрый дзень. Ну вось, раз я ўжо так анансаваў ліквідацыйную тэму, то вядома, што таварыства беларускай школы таксама ўжо ліквідавана. То есть было прынята рашэнне Верховным судом па патрабаванні Мін'юста, забралі акрэдытацыю. Наколькі нечаканым менавіта для вас гэта было? Ну, я разумею, там нават тое ж самае «Гавары праўду». Ну, лезлі ў палітыку. Там былі, ну, іншыя нейкія арганізацыі, той же самы БАШ, там, які праваабарончая фактычная арганізацыя правы журналістаў адстойваў. Ну, беларуская школа, вот чым яна не дагадзіла беларускаму рэжыму? Ну, ведаеце, пасля таго, як працэс быў запушчаны да такіх арганізацыяў, як ахова бацькаўшчыны, ахова птушак бацькаўшчыны, то нам проста ўжо сорамна было, калі б нас абмінулі. А гэта, калі сур'ёзна гаварыць, то, канечне, зразумела, што гэта ўсё чаканае, таму што гэта працэс запушчаны не канкрэтна супраць якіхсьці арганізацый. Гэта запушчаны працэс супраць усяго, што не падпарадкоўваецца дзяржаве. А грамадскія арганізацыі, чым бы яны не займаліся? Вырошчваннем кветак, ці адукацыяй, ці абаронай правоў, яны па сваім статуце не дзяржаўныя арганізацыі. Таму проста гэта мы папалі пад зачыстку, тут усё чаканае. Ну і вельмі сімвалічна, што нас прынялі рашэнне зачыніць 17 верасня. Ну, такі адзінства народнае было у лепшай сваёй дэманстрацыі. Так, было дзень народнага адзінства, і ўсе ў школах там вымушаны былі адзначаць гэта свята. Дарэчы, добра вельмі адзначылі, правільна адзначылі, вось, не так, як дзяржава хацела, але тым не менш, гэта вельмі сімвалічна. І тут я хацела б сказаць, што ў гэтым годзе 100 год існавання таварыства беларускай школы, якое яшчэ створана было Тарашкевічам, там у Радашкавічах, так, вот гэтыя гурткі у заходняй Беларусі. Вот мы крышачку не дацягнулі да 100 год, там пару месяцаў. І 25 таварыства беларускай школы, гэта, так бы сказаць, новаму таварыству беларускай школы. І я хочу сказаць, што, ну, немало мы паспелі за гэта, нічога страшнага. Але калі браць афіцыйны бок, вот фармальныя нагоды, фармальныя прэтэнзіі да вашай арганізацыі былі якія? Ну, фармальныя прэтэнзіі я дакладна не ведаю, бо не было куды. Нас ужо разагналі, і эту позву паслалі нашаму старшыню, ці на той юрыдычны адрес. Карацей, гэта ўжо невядома, гэта позвуць, хто яе атрымаў. Тыя людзі, якія былі там назіральнікі ў Верховным судзе, сказалі, што, ну, стандартныя патрабаванні, там вярнуўся ліст дасланы на юрыдычны адрес, гэта значыць тое, што у вас юрыдычнага адреса няма. Ну, вот это вот. І там яшчэ штосьці, што, типа, не надрукавалі справаздачу ў прэсе. То есть мы даслалі ў Мін'юст, мы кожны год дасылаем у Мін'юст справаздачу сваю, што мы зрабілі за год. Вось, але вот мы яе ў прэсе не надрукавалі. Боже мой, ну вось, ну гэта вот такое, вось, я не ведаю дакладна. Скажите, ласка, а вы вот прессу читаете часто?
Вот, можа, праглядаеце, а вам на вочы траплялася справаздача такая, вот, Ніводнай. скажем, Федэрацыі прафсаюзаў Беларусі, ці там Белай Русі, ці Не, БРСМ? ні разу не бачила і не бачила, і читаю пресу, вымушана чытаць, і дзяржаўную, бо раблю маніторинг адукацыйных навінаў, каб ведаць, што адбываецца ў краіне, і вось такіх справаздачаў я не бачила ніякіх Ага, арганізацый. то есть калі вот казаць, што нейкая логіка ў дзеяннях беларускага рэжыма ёсць, то тады можна чакаць, што наступным да каго прыйдуць з ператрусам і потым вот з патрабаваннем ад Мін'юста можа стаць які-небудзь БРСМ. Дзе ваша справаздача ў прэсе? Ну, ведаеце, іногда не да законаў, тут я думаю, што да іх не прыйдуць. Ну, прыйдуць, но толькі не цяпер, крышачку пазней. Давайте, может быть, про саму арганізацыю. Скажите, вот таварыства беларускай школы за 25 гадоў свайго існавання для беларускай школы што яна паспела зрабіць? Вот 5 пунктаў, вот самыя важныя, на ваш погляд, якія б вы выдзелілі? Ладно, 3. 3. Добра. Спрыяла ўзмацненню грамадзянскай супольнасці, адукацыйнай грамадзянскай супольнасці. Вось. Так, ужо дзеянні антыдзяржаўныя, раз. А гэта грамадзянская супольнасць рабіла што? Яна, не глядзячы на ўсё, паляпшала беларускую адукацыю. Прасоўвала методыкі, рабіла там якіясьці новыя падручнікі, дапаможнікі, арганізоўвала узаеманавучанне, настаўнік вучыць настаўніка, які... Вось. Ну, тут не 5, не 10 пунктамі, тут шмат. І я б сказала, што тое, што у таварыстве беларускай школы некалькі такіх кірункаў. Чаму вы, як бы сказалі, што вот ведаеце мяне, бо мы, можа, самыя заўважныя, мы не больш зрабілі, можа, проста самыя заўважныя, бо мы ішлі, гады 3 назад, мы проста сталі не хавацца, як бы сказаць. Мы рабілі гэта адкрыта, каб людзі бачылі, што мы робім толькі добрыя справы. І у нас гэта было 2 праграмы, гэта актыўная ацэнка, formative assessment, калі гэта казаць, это такая методыка, тэхналогія школьная, якая дазваляе школу зрабіць, як бы сказаць, калі простай мовай, фінская школа, так? Яна вот на гэтым пабудавана. Там дзеці самі сабе ставяць мэты, дзеці самі маюць крытэрыі дасягнення гэтых мэтаў, адукацыйныя мэты. Вось. І у дзяцей з'яўляецца матывацыя, і яны любяць хадзіць у школу. Яны бяруць адказнасць за сваё навучанне і становяцца такімі вось адказнымі вучнямі, да? Вось. І гэта вось методыку мы укаранялі, і яна вельмі добра пайшла, і зараз у міністэрства падхапіла, і робяцца курсы ва ўсіх інстытутах павышэння кваліфікацыі. Настаўнікамі года становяцца тыя людзі, якія валодаюць гэтай методыкай і яе прэзентуюць. Вось. Вось гэта мы запачаткавалі, так? Таму мы крышачку сталі вядомы. То есть я не магу сказаць, што міністэрства было варожае. Мы нейкі час вельмі добра, не скажу, што супрацоўнічалі, але яны карысталіся нашымі ідэямі і не перашкаджалі. І другая праграма была медыаадукацыя, так, у школе. Гэта, таксама укараненне інтэграцыя медыа у навучанне, так? Калі падручнік састарэў якісьці, так, і дзецям проста не цікава, то можна ўзяць нешта актуальнае на гэтую тэму з медыа, і дзеці разумеюць, навошта яны вучаць той жа закон Ома, так, напрыклад, так? Альбо навошта яны вучаць тыя працэнты, таму што задачка ў іх там не даведайся, сколькі працэнтаў там ад таго, сколькі-то, ад той лічбы такая-то лічба. А яны, напрыклад, бяруць рэкламу банку і правяраюць, ці праўда там, што 15% гадавых. А стаўка рэфінансавання, а яшчэ штосьці. І яны такім чынам актуалізуюць свае веды, яны разумеюць, навошта ім матэматыка, навошта яны вучацца, і ў той жа час яны разумеюць вось гэтыя,
крытычнае мысленне ў іх развіваецца. То есть яны атрымліваюць яшчэ, напрыклад, фінансавую грамотнасць, медыйную грамотнасць. Вось гэтыя дзве праграмы былі яны на віду, на слыху. Тое, што рабілі іншыя кірункі, яно не менш. Тое, што рабіў, напрыклад, Лявон Пятровіч Баршчэўскі з камандай, колькі яны падручнікаў, колькі яны праграм распрацавалі, што рабіў Алесь Лоска у краязнаўстве, гэта таксама вялікі кірунак, што рабіў Алесь Сядзяка. Вось, таварыства беларускай школы ўсё ж такі вялікая арганізацыя. Вось, я думаю, што мы шмат што паспелі зрабіць, і тое, што пра нас не чулі, гэта кажа пра тое, што мы проста, справай займаліся, да, а не займаліся піярам. справай, так. Але паглядзіце, калі ўсё ж такі лагічна разважаць, і што ставіць перад сабой, і якія пагрозы сёння для сябе мае беларускі рэжым, от нават гэтая фінская, як вы кажаце, схема метода, калі расцілі дзяцей, ці прывучалі іх браць адказнасць за свой клас. Вот з такіх дзяцей хто потым вырастаў? Тыя людзі, якія вырашалі, што яны могуць взяць адказнасць за свой дом, за свой двор, за сваю вуліцу, за свой горад, за сваю краіну. Такія людзі патрэбны рэжыму. Каб яны потым выходзілі на дваравыя сустрэчы, дваравыя канцэрты, маршы. Я не думаю, што только таварыства беларускай школы. Я думаю, што гэта супольна ўсе настаўнікі рабілі правільна ўсё рабілі. І немало паспелі за гэтыя 25 год, 30 год незалежнасці. Так што вось мы ўбачылі, колькі на вуліцы вучняў, якіх ўсё ж такі, якім не ўдалося ніякімі ідэолагамі, ніякімі новымі, папамі, военрукамі, паправіць мазгі. І мяне вялікі аптымізм на гэты конт. Гэтых людзей немагчыма ўжо зрабіць іншымі. Гэта тых людзей, якія, вось, можа быць, паспелі ухапіць тое, што вы ім прапаноўвалі. І скажем так, і вучыцца, можа быць, па тых падручніках, якія рыхтаваў Баршчэўскі са сваёй камандай. А зараз што? Дадуць вось падручнік падрыхтаваны, я нават не ведаю, якім мне было нецікава, мне было дастаткова паглядзець, што там напісалі па гісторыі для Беларусі пра 11 класа. Всё, якое вот вам не падабаецца гэта, мы возьмем гэта. Во, наце і вучыце, ніякага Халакоста і Галадамора не было, і Сталін вообще маладзец быў чалавек. Да, і разбурэнне Савецкага Саюза, это была огромная какая-то там ошибка. Ошибка, да. Это ж Лукашенко з самага пачатку казаў. Ведаеце, ёсць ж іншыя насупраць любога... Я до таго, што вот калі зараз вось гэта на змену таму, што прапаноўвалі вы у тым ліку, прыйдзе вот гэта, такія падручнікі, гэтыя вось папы праваслаўныя, военрукі, і ўсё вот эта вот атмасфера. Хто вырасце? Ведаеце, я размаўляла з настаўнікамі. У мяне таксама было такая разгубленасць, бо я зараз не працую ў школе. А яны кажуць, все нормально. Я кажу, что нормально? Вы что? Вот так вашими словами. Она кажет, дети нормальные. І потым я паглядзела 1 верасня, палістала просто старонкі настаўнікаў, паглядзела, як выглядаюць гэтыя дзеці, асабліва ў старэйшых класах, тыя, якія будуць, на якіх разлічаны гэты падручнік новай гісторыі 11 класа і гэтыя папы военрукі. Ведаеце, яны выглядаюць свабоднымі, еўрапейскімі людзьмі. І мне здаецца, што ніякіх эстэтычна яны не ўспрымуць гэты змест. Я яшчэ не нарадзіўся той военрук і поп, які здольны прамыць ім мазгі. Мы жывём пакуль што не ў закрытай краіне, мы не Куба, мы не Паўночная Карэя. У нас ёсць інтэрнэт, у нас ёсць з'ява паралельнай школы, у нас ёсць моцная грамадзянская адукацыйная супольнасць. Дзеці вучацца ў школе, дзеці па-за школы з тымі ж настаўнікамі атрымліваюць нармальныя веды на курсах, самастойна, дыстанцыйна, праз рэпетытарства. Яны сучасныя. Прагрэс не спыніць ніякімі гэтымі аць-2 левай. Гэта толькі наадварот узмацніць іх, так сказаць, веру ў тое, што трэба
ну, што трэба самастойна вучыцца, яны яшчэ больш самастойнымі ну, вырастуць. Я больш за тое, што я не ведаю сярод гісторыкаў тых людзей, можа, яны ёсць сярод настаўнікаў гісторыі, но я вот іх шмат ведаю, якія прыйшлі і сур'ёзна вось гэта сталі дзецям пераказваць. Яны ёсць 1000 спосабаў, як працаваць з падручнікам. Вазьміце гэту крыніцу і параўнайце з іншай. І ёсць схема там, як параўнаць. Да. Гэта ж трэба намагацца, гэта ж трэба шукаць, гэта ж нейкія высілкі. А хто вам сказаў, што настаўнікі карыстаюцца падручнікамі? Яшчэ я, як выкладала фізіку, я ў жыцці не адкрывала падручнікі Сачынкавай. Больш за тое, просто гэта моя выкладчыца універсітэцкая. Я просто яе добра ведаю. Таму гэты падручнік я вот так палістала і паклала. Думаю, значыць, нічога не змянілася. Да, з тых часоў гэта быў чалавек, які нам адзнакі выстаўляў за тое, як мы апранутыя, а не якія ў нас веды. І вот гэтаму чалавеку ён запатрабаваны на напісанне падручнікаў. Вось. І я не выкладала, дзеці ведалі фізіку, таму што ён гэты не канкурэнтны падручнік. Я не ўжо кажу, што ён напісаны так, што там дзеля таго, каб усякую ахвоту вучыцца адбіць. А тое, што ёсць у інтэрнэце, тое можна паказаць відэо, анімацыю, можна на пальцах штосьці расказаць, можна ўзяць любы прыбор, ксеракс якісьці і паказаць, растлумачыць квантавую фізіку дзецям. І гэта будзе цікава, і пад канспект даць там пару формул, і ўсё. І гэтым карыстаецца, я думаю, што абсалютная большасць настаўнікаў маюць уласную праграму, уласнае бачанне. А гэта, пішуць паперкі. Напішуць данос. І хай на пішуць. такого. Не на такога, а на ўсю сістэму адукацыю, на ўсіх 100 тысяч Я маю на увазе, настаўнікаў. настаўнік прыходзіць і не чытае, што напісана у падручніку па гісторыі Беларусі 11 класа, а неяк так, хай не расказвае там пра чырвона-белы сцяг, але неяк вот ўсё ж такі абыходзіць гэтую тэму, ці альтэрнатыўную нейкую дае там, ці неяк тлумачыць. Напішуць данос на яго. Мы зараз пабачылі, колькі даносаў напісалі за ўвесь гэты год. Паглядзім, можа, конечно. Я не кажу, што гэта не будзе мець. Конечно, гэта новая такая перашкода ў развіцці. Але, як кажуць, у песенкі непрыятнасці, то мы перажывём. Да, то гэта не катастрофа, але гэта, конечно, вельмі непрыемна тое, што у 21 стагоддзі вось такое цемрашальства насаджаецца ў школах. Гэта кажа пра тое, што замест таго, каб проста атрымліваць задавальненне ад працэса навучання, настаўнікі будуць думаць, а як гэта мне тут выкруціцца так, каб і праўду ім сказаць, і каб на данос не напісалі. Што гэта такое за двайное жыццё? Колькі можна так перашкаджаць жыць у 21 стагоддзі. Я не ведаю. Прабачце, канешне, мяне і сама як настаўніца, і ўсе настаўнікі, бо безумоўна, не ўсе такія, але ўсё ж такі пераважная большасць прывыкла падпарадкоўвацца моўчкі і выконваць загады. Сказалі вось так, павесці там на канцэрт, які не патрэбны, павядзе. Сказалі аформіць падпіску на нейкага там умоўнага піянера Беларусі, там, ці ратавальніка юнага, спасачеля этого, аформілі. Сказалі ісці ў выбарчую камісію, пашлі. А што там сказалі напісаць, то і напісалі. І маўчаць і згодныя. Я не магу сказаць вам, ведаеце, высветлілася вось зараз толькі... Я не кажу, што ўсе на 100% такія. Я не кажу, што ўсе адсоткаў, я не кажу, што так, гэта не ад хорошага жыцця і не па добрай волі гэта, нават і ў камісіях. Шмат людзей, як потым высветлілася, былі і пагрозы, прынамсі, псіхалагічныя катаванні былі для сябраў камісіі, для старшынь камісіі, як настаўнікаў, якія хацелі сапраўдныя лічбы даць. І гэта толькі зараз раскрываецца, ведаеце, і гэта, я не магу так агулам іх асуджаць, таму што я не ведаю, як бы мне, як бы я сябе павяла, калі б мне проста была фізічная пагроза.
Хаця ну мне была фізічная пагроза, ну неяк я яе сур'ёзна не ўспрыняла. Там мне калі в обшук рабілі, там, конечно, пагражалі ўсім, чым можна, але неяк гэта было не страшна. Вось. Ну, але калі вяртацца да адукацыі, да, ой, ведаеце што? Наогул гэта непрыемна тое, што робіцца. Больш за ўсё мне здаецца, што непрыемна тое, што вось зараз узмацніліся тыя працэсы, якія ішлі вось гэтыя 20 год. Гэта якія працэсы? Гэта адток разумных кадраў з настаўнікаў, так? Бо беларусы еўрапейцы, яны не могуць жыць, ну як бы сказаць, без прафесійных свабод, без грамадзянскіх свабод, у нас каштоўнасць гэта, так? Быць свабодным, так? І вось туды ісці нават не заробак. Заробак таксама. Але вось гэта, калі чалавека прыніжаюць, туды не ідуць. Ідуць ужо тыя, хто не мог паступіць. Таму ў нас другая праблема – недабор у педагагічныя спецыяльнасці, а цяпер не толькі педагагічныя. Усё больш маладых людзей імкнецца паступіць за мяжу. Яны паступаюць за мяжу не таму, што у нас нізкая адукацыя. Адукацыя ў нас усе гэтыя 25 год трымаецца на энтузіастах, таму што настаўніку не плацяць, і ёсць вот тыя, пра якіх вы расказваеце, а ёсць тыя, пра якіх я расказваю. І ведаеце, і тыя, пра якіх я расказваю, гэтыя 5-10% гэта хвост, які віхляе сабакам. Не тая шэрая маса. Той адзін чалавек, разумны настаўнік, ён паўплывае на больш людзей, чым 20 вось такіх вот клуж, так, бабушак, якія там сядзяць і выконваюць загады. Вось. А страшна тое, што нашыя дзеці з'язджаюць за мяжу не каб атрымаць добрую адукацыю. Што можна, асабліва там універсітэцкая па натуральных навуках, дакладных навуках, яна ў нас канкурэнтная адукацыя. А яны з'язджаюць, каб застацца, таму што яны не веруць не то, што ў змены, яны не веруць у міжнародную салідарнасць. Яны не веруць, што нам дапамогуць. Яны бачаць, што мы не спраўляемся. Супраць вось гэтай вот клікі без амаральных людзей, так, са зброяй, мірныя беларусы проста не ў стане справіцца. І, напрыклад, з фашызмам Германіі дапамог як бы утаймаваць яго ўвесь свет. Адкрылі там другі фронт, яшчэ, і як бы Еўропа выруліла. Да? Зараз няма такой упэўненасці, што якія-небудзь нам дапамогуць. Так? І таму у людзі губляюць веру, і моладзь з'язджае. З'язджае, каб не вярнуцца. Вось гэты працэс, мне здаецца, больш мяне клапоціць, ён горшы для перспектывы ў Беларусі, з'язджаюць разумныя. Вось гэты працэс мне не падабаецца больш, чым тыя падручнікі, тыя папы, тыя там, хто там военрукі. Што яны могуць зрабіць? Нешчасныя людзі, хто іх паслухае? Сапраўды, гэта вялікая праблема, то, што ад'язджаюць людзі, моладзь, адукаваная найперш моладзь, якая нешта ўсё ж такі ў галаве мае, і вось вынікі зараз паступлення ў ВНУ прадэманстравалі ўвесь крызіс гэтай сітуацыі. Тут справа не толькі ў тым ва ўзроўні беларускай адукацыі, а ў тым, што людзі хочуць свабоды, свабодна сябе пачуваць і атрымліваць адукацыю. І ў дадзеным вось ад'ездзе ўсё ж такі мяне больш бянтэжыць вялікая колькасць людзей, якія ад'язджаюць у расійскія вузы. Бо калі мы кажам пра тое, што з'ехалі там в Европу, безумоўна, частка застанецца, частка вернецца, але, скажем, тыя, хто паехалі ў Расію і атрымаюць там разам з ведамі імперскія вось гэтыя ўсе наратывы, якія з усіх дзірак і льюцца ў Расіі. Кім яны вярнуцца ў Беларусь? Мне здаецца, што каб можна было арганізаваць такі праект арганізаваць, вось, вялікі, я б яго сама рабіла, так, каб браць беларусаў, іх проста такую на адукацыйную экскурсію, такі стаж адукацыйны, да,
у Расію і наприклад, у цивілізований світ, там куди-небудь сюди, так, у гэты бок, у наш, у беларускі, там, у єврапейський, так, у Польщу, у тую Германію, у Швецію, і яны б убачылі, наколькі мы розныя з расіянамі і ментальна, і геаграфічна, і наогул, наколькі мы розныя, наколькі мы чужыя. Нам просто гэта лёгка было в гэтыя ідэалагемы увінчваць у нашыя галовы, бо ж мала хто быў. Вы калі былі ў Расіі? Я была за жыццё, можа, 3 разы. Так? Всё. Але калі я там была кожны раз, у мяне валасы дыбам былі. Я просто не ўяўляла, што, што вот няма вось гэтага, да чаго мы прызвычаіліся. Напрыклад, у нас ёсць у еўрапейцаў падзел вельмі асабістая прастора. А ў іх няма розніцы паміж публічным і прыватным. І табе там просто выліваюць ўсё, і ты не ведаеш, як сябе неўтульна адчуваеш. Я думаю, што тыя людзі, якія едуць у Расію, па-першае, ўсё менш і менш едзе ў Расію. Цяпер ужо такая статыстыка. Не ведаю, як гэты год, бо тут у нас тут аномалія з гэтымі захворваннямі, з этой пандэміяй. А так усё менш і менш едуць туды, ўсё больш едуць кудысьці ў іншыя краіны. Другое справа, што яны, атрымаўшы ў Расію, таксама рэдка хто захоча там затрымлівацца. І таму я думаю, што нічога страшнага. Гэта яшчэ ўзмацніцца, свая ідэнтычнасць, абвастрыцца там. Я да вас яшчэ з такім пытаннем. Ведаеце, з кім я не размаўляў з тых грамадскіх арганізацый, якія патрапілі пад гэтыя рэпрэсіі і ў ліквідацыю, гэта і те ж самае, вось гавары праўду, і Алена Анісім з таварыства беларускай мовы, і іншыя, яны ўсе казалі, безумоўна, непрыемна. Безумоўна, мы страцім пэўныя магчымасці, але ось страта рэгістрацыі – гэта не ліквідацыя самой арганізацыі, гэта не ліквідацыя думак, ідэй, людзей, усяго астатняга. І я вось да таго, я, безумоўна, перакананы, што і вы мне скажаце тое ж самае. Абсалютна, нават паўтараць не буду. Але мяне з гэтай нагоды тады цікавіць. Вот ёсць людзі. Ёсць людзі апантаныя ідэяй беларускай школы. Зараз мы маем вельмі шмат, на жаль, людзей, сем'яў, якія з'ехалі ў вымушаную іміграцыю. Украіна, Літва, Польшча, Нямецчына і гэтак далей, і гэтак далей. Яны выехалі з дзецьмі школьнага ўзросту. Безумоўна, дзеці пайшлі ў мясцовыя школы. Але вот все ж таки сваю, беларускую адукацыю вы думалі нейкім чынам, каб гэтым дзецям нейкім чынам даваць, там, скажем, па беларускай літаратуры, па гісторыі Беларусі, бо ў польскай школе іх не будуць вучыць гісторыі Беларусі ці беларускай літаратуры, ці яшчэ там, ці ў беларускай мове. Я разумею пытанне. Я, карыстаючыся нагодай і ведаючы, што у вас вельмі вялікі рэйтынг, учора было надрукавана, я хачу звярнуцца да беларусаў, дзе б яны не жылі. Людзі нас ліквідавалі як фармальныя грамадскія арганізацыі. Мы паглядзім цяпер, чаго вартае нашае грамадства. Ці здолеем мы аб'яднацца і зрабіць адну, напрыклад, на пачатку онлайн школу, беларускую школу для беларускіх дзяцей. Так, як зрабілі літоўцы, так, як зрабілі украінцы. Літоўцы, у іх эміграцыя такая пачалася раней, дзе яны там піцы развазілі ў Ірландыі, і дзеці там жылі. І літоўская дзяржава, каб не згубіць грамадзян, яны для маладых дзяцей зрабілі школы. Ёсць у рэгіёнах, дзе ў школах 50% вучыліся онлайн. І яны сканчалі гэтую онлайн-школу, атрымлівалі атэстат, маглі вярнуцца ў сваю краіну, паступіць ва ўніверсітэце, вучыцца. У сувязі з Донбасам зрабіла тое самае Украіна.
Я думаю, што прыйшоў час рабіць тое самае беларусам, каб не літоўцы для сваіх эмігрантаў, украінцы за сваіх, грузіны таксама. Я зараз звяртаюцца да мяне, вот знайшлі мы у грузінаў, звязаліся з міністэрствам адукацыі, яны кажуць, не пытанне, давайце, толькі колькі ў вашых дзяцей, у якіх класах, якія іх патрабаванні. Мы гэтага не можам палічыцца паміж сабой. Разумееце? І што мы і на каго мы, ну хто будзе вінаваты? Гэта не справа таварыства беларускай школы, гэта справа грамадства. Калі мы зараз арганізуемся, зробім адну, прычым у гэтай школе могуць вучыцца як тыя дзеткі, якія з'ехалі з-за рэпрэсій бацькоў, так якія з'ехалі па эканамічных прычынах з бацькамі, так і беларускія, дзе ўсё больш і больш разбураецца школа, і нам трэба рабіць альтэрнатыўную школу. Зараз ўсё роўна ўся адукацыя выходзіць онлайн. Уся, можна разам, як это сказаць, тусавацца, да, а паміж гэтымі актыўнасцямі паглыбляць гэтыя веды, але атрымліваць іх усё больш і больш самастойна прыходзіцца. Неважна, з дапамогай роліка, кніжкі ці яшчэ чагосьці. Вось. І таму нам трэба зараз паглядзім, наколькі наша грамадства спелае. Мы ўсё кажам, вот мы сталі нацыяй, народам. Вот зараз нам такі выклік. Зробім мы вось гэтую штосьці карыснае ў гэтым крок той, который І трэба. ўсё ж таки больш канкрэтна, хто павінен што зрабіць? Вот першы крок. Вот ад каго? Вот мне, вот да прыкладу, трэба нешта рабіць, і што мне зрабіць? Ну вот, давайте абвесцім збор сродкаў на, напрыклад, курс, чаго вы кажаце, гісторыі, да? Вот мы знойдзем настаўнікаў, бо, ведаеце, гэта не такая маленькая праца, гэта мы можам зрабіць, як мы зрабілі на каленках вот курс «Чалавек і свет», да? Там, дзе ў 4 класе «Моя радзіма Беларусь». То есть кожны ролик там, ён шалёныя прагляды, але год мы рабілі альбо больш, бо настаўнікі, яны ж працуюць, а разумныя працуюць у 2-3 месцах, так? Яны запатрабаваныя, і калі ў іх ёсць па 15 хвілін, яны робяць гэтыя курсы. Да? Вот сучасныя курсы, это называецца вучэбна-метадычны комплекс, там, дзе і відэо, і зваротная сувязь, і квізы, і там і тэсты для самаправеркі, і ўсё такое. То есть, нармальна, дзе можа і дзіця, і бацькі пракантраляваць, каб гэты прадмет быў засвоены. Так? Вось такі курс. Вось. І дзіця само можа пракантраляваць сябе. Калі мы знайдзём, самі скінемся, не знаю, у грашыма, наймем настаўнікаў, каб яны не бегалі па 5 месцах, зараблялі сабе па 3 копейкі, каб яны зрабілі, нармальныя настаўнікі, зрабілі гэты курс 50 урокаў гісторыі 10 класа. Будзе ў нас курс гісторыі. Вось паралельны курс гісторыі ёсць. А школьных прадметаў гэта не так іх шмат, колькі там 18 ці колькі ўсяго. І я думаю, што вось гэта будзе крок, калі будзе запатрабавана. Зараз гэта не справа таварыства беларускай школы. Я пытаюся у людзей, надо вам беларуская школа? Ну, если была, только в нашем районе, потому что далеко я не повязу. Значит, не надо. Ну, пробачьте. Значит, не надо. Бачыце, тоже там как бы даволі складанае пытанне, таму што лагістыка важная рэч у гэтым. Калі б вот у кожным у крокавай даступнасці, як кажуць, была беларуская школа, то значна большая колькасць людзей аддавала б туды. Тым не менш, на заканчэнне. Праца ўсё адно, нягледзячы ні на што няма вось свайго памяшкання, дзе збіраюцца ўсе, што людзі параскіданыя па розных краінах уже зараз атрымліваецца, праца працягваецца. Зразумела, што працягваецца. Кнігі не спаленыя, дзякуй Богу, цяпер кнігі ў кожным кампутары, у настаўніка, у тым ліку таварыства беларускай школы. За апошні год мы 7 кніг только выдалі. Я думаю, што спаліць іх немагчыма, адабраць усе кампутары ва ўсіх настаўнікаў таксама. І наогул людзей немагчыма ўсіх выгнаць з Беларусі. Праца працягваецца. Яна проста ў іншых формах будзе. Гэта будзе іншая праца. Гэта будзе, можа, не таварыства беларускай школы, гэта будзе праца настаўнікаў, якія маюць веды і будуць вучыць адзін аднаго. Там будуць
вучыць дзяцей, будуць рабіць нашу школу беларускай, так? Паглядзіце, якое зараз запатрабаванне да беларускага ўсяго. Ну, і вот калі мы, калі мы зноў арганізуемся ўсе разам і зробім гэту онлайн-школу сучасную, як ёсць ва ўсіх краінах, акрамя Беларусі. Ну, неважна, што яна не будзе выдаваць нам атэстатаў, гэта беларуская дзяржава. Яна выдасць рана ці позна. Але калі яна ў нас будзе, то гэта ўжо будзе вялікі крок. Но гэта залежыць зноў жа ад бацькоў, не столькі ад настаўнікаў, наколькі ім гэта патрэбна, наколькі яны хочуць, каб іхныя дзеці выраслі грамадзянамі, наколькі яны гатовы ахвяраваць часам, ахвяраваць, можа, фінансамі, ахвяраваць уласным часам на навучанне свайго дзіцяці, на кантроль там гэтых ведаў. Ну, вось паглядзім, наколькі наше грамадства гатова для таго, каб вырасціць не проста сваіх дзяцей, дзеткі, ідзіце, вот, як мае ліцэісты, да? Ідзіце вон за мяжу, і як толькі вы за Брест пераедзеце, там рай парадзіс, і все Рокфеллеры к вашым нагам пайдуць. І дзеці выходзяць, і страшныя ў іх страшная ломка, бо яны бачаць, што свет не так, яны нікому не патрэбны. Імігрантаў нідзе не любяць. Разумееце? І яны нават гэта не могуць сказаць, бо жыццё іхных бацькоў было прысвечана таму, каб выпіхнуць дзіця за мяжу. Вот едзь і забудзьце на гэтую краіну, так? А яны прыехалі тут нешчасныя. Вот зараз выехала вялікая маса беларускіх людзей. Калі яны гэта зразумеюць, і каб зрабіць сваіх, што трэба, каб рабіць сваіх дзяцей шчаслівымі, каб яны былі беларусамі, грамадзянамі, каб яны зналі, хто дзе, каб яны мелі адпаведную адукацыю і маглі вярнуцца, яны ведаюць, дзе іх карані. Вось тады мы паглядзім. Дзякуй вялікі. Ну што ж, будзем спадзявацца, што беларуская школа сапраўды працягне жыць і вернецца ў сапраўды беларускую, беларусацэнтрычную дзяржаву. І там усё будзе добра. Дзякуй вялікі. Тамара Мацкевіч, Зміцер Лукашук у сумесным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы. Дзякуй.